Супрацоўнікі інспекцыі па ахове расліннага і жывёльнага свету, дзяржаўтаінспекцыі і лясной гаспадаркі, эколагі. Для барацьбы з браканьерствам напярэдадні Новага года на Гомельшчыне прыцягнуты ўсе прырода- і праваахоўныя службы. У рэйд са спецыялістамі выехаў і наш корэспандэнт Алег Сінцюроў. На гэты раз у сферы ўвагі населеныя пункты і тэрыторыі вакол іх. Гомельскі раён не вельмі багаты на елкі, затое тут шмат сасновых насаджэнняў. Калі меркаваць па ўбачаным, некаторыя мясцовыя жыхары законапаслухмянасцю не вызначаюцца. Усяго у некалькіх метрах ад ускрайку былой вёскі Якубоўка, якая зараз з'яўляецца часткай Новабедскага раёна, сечаная сасна па нейкіх прычынах дадому яе не данеслі. Яшчэ некалькі дзясяткаў метраў і зноў парушэнне прыродаахоўнага заканадаўства. Нехта вырашыў адсвяткаваць Новы год са зламанымі галінкамі. Дарэчы, за незаконнае высяканне дрэў на тэрыторыі населеных пунктаў і ў наваколлі прадугледжаны дастаткова высокія штрафы. За незаконную заготовку одного дерева сосны ответственность может достигать до физического лица до 50 базовых величин, для юридического лица до 500 базовых величин. Соответственно, помимо уплаченного штрафа, лицо, которое самовольно срубило дерево, будет вынуждено оплатить еще и ущерб, причиненный окружающей среде. Экологи кажуть, что за новогодними древами браконьеры накируются в основном за надоходом сембры. Иншая справа, что в некоторых выпадках сама нарыхтовку тех же соснов можно было поспробовать узаконить. Усходний обход эту дорогу будут так долго, что на ее поспели вырасти древы. Усе разумеют, при обновлении работ их обовязково высекуть. Корысти от их усе ровно не будет, а для тех же малозабеспеченных семьев и они могли бы стать добрым святочным подарунком. Иншая справа – территории, где никаких работ проводить не плануется. Гадоў 5 таму на гэтым месцы нічога не расло. Зараз з'явіўся невялікі засоннік. Яшчэ гадоў праз 80 тут можна будзе здабываць прамысловую драўніну. Праўда, калі да гэтага сосны не сякуць мясцовыя браканьеры. Згодна з даручэннем прэзідэнта Беларусі, зараз у абласных і раённых цэнтрах удакладняюцца схемы іх азелянення. Дрэвамі і кустовымі раслінамі павінна быць занята да 40% тэрыторыі. Асабліва гэта тычыцца зон адпачынку і раёнаў новабудоўлі. Сярод асноўных праблем – строгае выкананне тэхналогіі пасадкі і вырошчвання. У гэтым годзе толькі у Гомельскай вобласці замянілі 2500 дрэў, якія засохлі. Яшчэ адна праблема – захаванне вырашчанага. У Гомелі частку елкі спілавалі ў самым цэнтры горада. Берут просто-напросто у больших красивых деревьев, срубают только верхушку. Забрал домой, поставил, постояло денек 2-3, осыпалось, выбросил. А в результате покалеченное дерево. Хотелось бы обратиться и ко всем нашим гражданам, жителям города Гомеля. Увидели такое, обратитесь к нам, в Комитет природных ресурсов и охраны окружающей среды, с тем, чтобы мы могли привлечь данных нарушителей к ответственности. Олег Сентюров, Валерий Копанько, телерадиокомпания «Гомель».